Мария, сегодня у нас у гостях Дмитрий Смирнов. Привитание, Дмитрий. Привитание. Так, ну что, диджей на BA. Ёсць такая радыёстанцыя, дарэчы, першая ў Беларусі радыёстанцыя. Так. Ой, як заўсёды прарэкламуе, так? Карыстаючыся момантам. І таксама аўтар курса прамоўніцкага майстэрства. І яшчэ гэты чалавек вось узяў і прааналізаваў тую прамову нашага арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча, якая гучала ў Вільні на перапахаванні паўстанцаў 1863 года. Прааналізаваў і захапіўся. І менавіта па гэтай прычыне, адкрыю вам сакрэт, Дмітрий, вы тут. Я разумею. Таму што мы таксама там былі, таксама захапіліся, і вось прыемна, што ёсць людзі, которые раздзяляюць гэта захапленне менавіта з прафесійнага пункту гледжання. Менавіта з прафесійнага пункту гледжання. Канешне, на першым месцы трэба было б сказаць прафесійны, на першым месцы эмацыйна. Эмацыйная, таму што тэма эмацыйная, таму што сапраўды прамова вельмі дакладна адлюстроўвае тое, што адбывалася, і далей ўжо прафесійна. У ёй ёсць тое, што павінна быць у добрай прамове. Сёння не так часта даводзіцца чуць прамовы, тым больш, калі тэма такая эмацыйная, часцей за ўсё гэта сыходзіць на нейкія такія агульныя фразы, агульнае прыгожае, вельмі прыгожае слова, але за імі нічога не стаіць, і ты разумееш, што слухаеш прыемна, так, добра, нешта чалавек кажа, але пасля не застаецца нічога. А тут прамова, якая застаецца, таму што яна пабудавана сапраўды па законах рыторыкі. Калі ёсць агульная ідэя, калі я разумею, дзеля чаго чалавек выходзіць да сваёй аўдыторыі, не проста сказаць, як добра, што мы тут усе, а ёсць ідэя, і ідэя нават не пра перапахаванне, нават не пра Каліноўскага, а пра тое, што ёсць падзеі ў гісторыі, якія павінны нас яднаць. Вось гэта галоўная ідэя, як мне падалося, гэта заўсёды суб'ектыўны аналіз, і нават вы сказалі аналіз. Я сапраўды шмат аналізую прамовы, але не ведаю, можа, не трэба гэтага казаць, гэта той выпадак, калі гэта нельга назваць аналізам, таму што сапраўды, калі аналізуеш, трэба адкласці свае эмоцыі, а тут не атрымліваецца. Асабліва, калі у спікера на вачах з'яўляюцца слёзы, колькі такіх людзей, якія так ставяцца да тэмы. Тым больш тэма, якая колькі гадоў прайшло. Але тым не менш, вось гэтая эмоцыя, канешне, на яе адгукаецца нешта. Але калі толькі слёзы, яны ж нічога не даюць. Так, проста слёзы на вачах, эмоцыі зноў жа пайшло далей. Тут ёсць галоўная ідэя, пра якую я сказаў, і тут ёсць шмат вобразаў, якія прыцягваюць увагу. Ёсць метафарычнасць, якая павінна быць. І метафарычнасць не штучная, таму што, зноў жа, проста прыгожыя словы, проста прыметнікі можна выкарыстоўваць, там трапяткі, важныя, важкі, найвялікшыя. Можна шмат паставіць у радок гэтых слоў, але калі гэта проста словы, нічога не адбудзецца. Дарэчы, папа Францыск пра што казаў? Пра прыметнікі. Так, літаральна месяц назад сказаў, што трэба як мага менш выкарыстоўваць прыметнікаў. Трэба выкарыстоўваць дзеясловы і назоўнікі, таму што і там прыклад быў, што чалавеку часта кажуць, вось вы сапраўдны хрысціянін. А як можна быць сапраўдным ці несапраўдным? Або верыш, або не верыш. І вось калі ў прамове ёсць толькі агульныя словы, нічога не застаецца, яшчэ раз паўтару гэтую думку, а тут ёсць прыметнікі, але яны все да месца. Ёсць метафора, але яны все да месца, і не проста там, можна паўтарыць прыгожае слово, а можна яго выкарыстаць так, каб яно прагучала па-іншаму, прагучала, па-новаму, да, праз мяне. І тут у гэтай прамове гэта ўсё ёсць. Спадзяюся, мы зараз гэта больш грунтоўна прааналізуем, таму што таксама магу па сваіх адчуваннях сказаць, што гэта ўзрушвала, але не было зразумела, ці агульны фон, так, там знаходзішся агульная падзея значная, і ўвогуле, што столькі людзей, ці ўсё ж такі гэта майстэрства мітрапаліта, але я заўважыла, што не сыходзіць некалькі дзён ужо і ён, і ягоная прамова з усіх найбуйнейшых такіх незалежных СМІ Беларусі, паўсюль. Ён, захапленне, вось, і ўвогуле недзе чытаў такое, што выратаваў гонар беларускай нацыі там, вось, менавіта сваёй прамовай. Таму, думаю, варта абмеркавання. Так, канешне, трэба зразумець, чаму гэта адбылося, і не толькі месца. Вось, дакладна не толькі месца, а асоба. І асоба, якая па-іншаму праз сябе паглядзела, не толькі праз сябе, там, калі гэта, разумееце, вось, калі глядзіш праз сябе, і гэта сапраўды шчыра, то іншыя людзі просто бачаць, што гэта ж, я таксама на гэта гляджу тымі ж словамі, прыкладна. Вось калі глядзіш прамову, разумееш, я гэтак жа хацеў бы сказаць, не магу, але хацеў бы сказаць гэтак жа. Вось тут гэта ўсё спрацавала, і мне падаецца, што галоўнае, акрамя таго, што ёсць ідэя, ёсць яшчэ размова пра сучаснае.
Таму што пра гісторыю, ну, як звычайна гэта адбываецца, там гэта вялікі подзвіг, гэта людзі, якія зрабілі нешта там вялікае для нашай краіны, гэта ўсё трэба прамаўляць, так? Там вялікая перамога, мы часта кажам, але гэтыя словы трэба, каб у іх быў нейкі, ну, не то што доказ, ну, такія словы не трэба даказваць, да, быццам бы атрымліваецца, але за імі павінна стаяць мая эмоцыя. Вось нешта, і гэта павінна быць заўсёды пра нас. Там, якая б вайна не была, як бы далёкая яна не была, паўстанне, як бы далёкае яно не было, яно ўсё роўна штосьці пра нас кажа. Ну, хацелася б. Спадзяюся, што так яно і ёсць. Пра нас сучасных. Пра нас сучасных. І калі гэта адгукаецца, калі я разумею, што гэта маё, тады я пачынаю ставіцца да гэтай тэмы па-іншаму. І тут у гэтай прамове, акрамя таго, што гэта прыяднанне, ну, чаго сёння хочацца сапраўды, яднанне, узаемапаразуменне, і гэта ў прамове ёсць дакладна пра тое, што мы павінны разам да гэтай, ну, гэта наша агульная гісторыя, і трэба гэтак жа да яе ставіцца. Акрамя таго, ёсць, ну, такія дакладныя звароты таксама да сучаснасці з іншага боку. Мне вельмі спадабалася гэтая фраза, і многія СМІ сапраўды яе цытавалі. У Бога няма выпадковасцяў. Так, магчыма, так трэба было, каб мы зноў згадалі пра тых, хто аддаў сваё жыццё ў трагічных абставінах, імкнучыся здабыць волю. Вось гэта такая думка, да, чамусь зараз. Все ж задаюць гэтае пытанне, там палітыка, не палітыка, хто прыехаў, хто не прыехаў. Таксама пытанне важнае, ну, што тут сапраўды казаць. І гэта падзея таксама ў пэўнай ступені палітычнай, не будзем, не хачу разважаць пра гэтую тэму, зусім па-іншаму да гэтага стаўлюся, але, ну, палітыка яна паўсюль, палітыка нічога за гэтым не зробіш. Але тут менавіта, што, ну, гэта зараз адбылося, яно чамусьці адбылося, давайте разам з вами паразважаем, дзеля чаго зараз. Думка пра нас, пра сучаснасць. Далей, Кастусь Каліноўскі належыць нашай гісторыі як той, хто заклаў аснову самасвядомасці беларусаў. Той, да чаго мы звяртаемся, да чаго мы ідзем, што мы хацім зразумець. І разумеюць нават, мне падаецца, тыя людзі, якія так, да, там скептычныя, ці нейкія там часткі нашай гісторыі падаваліся не самымі важкімі, там вось гэта частка добрая, а вось гэта частка неяк вельмі далёкая, давайте мы яе адкладзем. Зараз мы разумеем, што гісторыя цалкам, да, і разумеем яе з розных бакоў, як зараз там тэмы, якія ўзнікаюць у дыскурсе, там і вайна 1812 года ўжо там, да, па-іншаму ставімся, улічваючы, што ўсё ж такі мы з Беларусі на гэтую падзею глядзім. Вось гэты рух ёсць, і Тадэўш Кандрусевіч пра гэта таксама кажа, пра нашу самасвядомасць, і гэта пра нас сучасных. Узор альтруізму, самаахвярнасці, усведамлення ўласнай годнасці — гэта заўсёды. Гэта зноў жа пра што я хачу такім быць, да, я хачу разумець, што ў крызіснай нейкай крытычнай сітуацыі я змог бы праявіць, ну, не дай, да, каб калі такое нешта адбылося, але, ну, я гатовы, так, я таксама так стаўлюся да краіны сваёй, да сваёй сям'і, да сваіх дзяцей, і гэта гатовы таксама нечым дзеля іх ахвяраваць. Мы хочам яшчэ раз асэнсаваць, да чаго можа прывесці асутнасць любові да бліжняга і павагі да яго правоў. Ну, гэта пра што? Гэта пра ўсё, пра правы чалавека, розныя правы чалавека, пра тое, што зноў жа, калі дыскусія, якая яна павінна быць, што мы павінны паважаць у людзях, чаго трэба пазбягаць, гэта ўсё пра нас. Ну, дакладна, канешне, на такой падзеі не будзеш разважаць, глядзіце, якія ёсць праблемы ў сучасным грамадстве. Не, але калі гэта сказана так, што гэта ты разумееш, і гэта ўсё яшчэ вось гэты ланцужочак адтуль з гісторыі ідзе, то зусім па-іншаму ставіся і да падзеі, і да прамовы. У ёй ёсць і вось гэта гістарычная частка, павага да таго, што было. Ёсць разважанні пра тое, як гэта стасуецца з намі сённяшнімі. І таму, ну, неяк вось, мне падаецца, не эмацыйна да гэтага ставіцца немагчыма. Ну, вось вы прааналізавалі так змест, але яшчэ і выкананне таксама, так? Вось тая самая эмацыйнасць, слёзы, которые заўважалі многія СМІ на вачах. Но гэта ж не штучна. Ведаеце, што ў нас такія, калі мы кажам пра прамоўніцкае майстэрства, ёсць розныя падыходы. Нехта кажа, што першае ў прамоўніцкім майстэрстве гэта правільна стаць, каб ножкі правільна стаялі, пасля ручкі, каб размахваць імі так над галавой трэба недзе там, і пасля так пакрыкваць часам. Ну, каб аўдыторыя не засынала. Мы па-акцёрску, мы ж павінны, і крычыш на аўдыторыі, тады ўсё будзе добра. Але, ну, гэта штучнасць. І вось калі гэта бачыш, то разумееш, так, цікава, так, прыцягвае ўвагу, але дзеля чаго? Ну, і не веру. Ну, зноў жа, там недзе у залі чуецца гэтае слова «не веру» і «не веру». А тут гэта ж ад сябе ідзе.
і гэта шчырая эмоцыя, але ну вось гэта першае. Але па-другое, пра што кажаце вы, гэта чалавек вопытны, чалавек, які шмат выступае, тут нічога нельга сказаць, так? Але зноў жа, калі чалавек шмат выступае перад аўдыторыяй, ну бывае такое, калі эмацыйнасць становіцца зноў жа штучнай, таму што гэта вопыт. Разумееш, што вось трэба стаць і пачаць казаць крышачку гучней. Але ну гэта не той выпадак. Гэта, канешне, калі я бачу вопыт, ну як той чалавек, які аналізуе гэтую сферу, канешне, я бачу вопыт, канешне, я гэта разумею, але зноў жа гэта не тая гісторыя, калі можна сказаць: а ну ладно, вопытны чалавек. Вось просто таму што ён вопытны, як ён мог выступіць па-іншым. Гэта не спрацоўвае так. Калі прафесіяналізм і шчырасць не антонімы, правда? Яны можа, бывае часта прамовы, калі я бачу прафесіяналізм і разумею, што гэта ну зусім не туды. Калі наадварот сумна, таму што чалавек прафесіяналізм свой выкарыстоўвае не ў добрых мэтах, і ты бачыш, што ён сам грае гэтую ролю. Такое часта бывае ў палітыкі, часта даводзіцца аналізаваць прамову палітыкаў, вось там гэта бывае часта. І думаеш, ну так, і рухі ў цябе правільныя, і прамаўляеш правільна, але ж ну дзеля чаго ты гэта робіш? А тут усё складаецца. Вось ёсць розныя складальнікі, ёсць прафесіяналізм, ёсць велізарны вопыт, ёсць шчырасць, ёсць добра напісаная прамова. Гэта рэдка бывае, калі ўсе складальнікі разам, і таму гэта і цытуецца так шмат. Сказаць, што, ну, ведаеце, ну так, калі шчыра, да, сказаць, што там гэта прамова, у якой ёсць там 300 афарызмаў, якія назаўсёды ўвайшлі ў гісторыю. Ну, не, там такога няма. Там ёсць ёсць такія прамовы? Ну, у гісторыі былі. У гісторыі былі прамовы, не, 300, канешне, не, але якія там цытуюцца, ёсць, ну, так, хаця там застаецца адна сапраўды, адзін-два сказы, якія могуць застацца ў гісторыі. Тут таксама ёсць сказы, якія вельмі мне спадабаліся, ёсць вось гэта тое, што я пракажу, метафарычнасць. Але галоўнае гэта, калі вось у гэтай пэўнай сітуацыі, прамова яна ж ўсё роўна для сітуацыі, да, вось для гэтага пэўнага мерапрыемства, і яна тут прогучала, і другіх не было такіх. Ну, не было другіх такіх прамоў. Ну, гэта сапраўды. Што пра гэта казаць? Тут яна была адна такая. Увогуле, у нашай, скажем так, чаму яшчэ СМІ захапіліся гэтым? У нас не так шмат прамоў увогуле з такой эмацыйнасцю. Ну, гэта праблема, не праблема. У нас не так шмат прамоў увогуле, я б сказала, без эмацыйнасці нават. Пра гэта мы таксама кажам. Ну, пакуль гэта, ўсё роўна гэта будзе, так? Таму што, ну, без дыскусіі, без абмеркавання, без выказвання сваёй думкі нічога не адбываецца. Паступова прамовы ўзнікаюць, паступова людзі разумеюць, што трэба, калі ты кудысьці ідзеш выступаць, трэба рыхтавацца. Паступова людзі пачынаюць там сабой займацца. Гэта поле ўсё роўна будзе пашырацца, но не бывае па-іншаму. Свет такі. Але вельмі павольна гэта адбываецца. І тут можна нават не прыводзіць там прыклады вялікі, там, што вот там уключаем тэлевізор, там гэтага няма, ці гэта ёсць. Мы ж бачым, што гэта пачынаецца з нас з такога самага бытавога ўзроўню. Калі людзі сустракаюцца на нейкім святочным мерапрыемстве, жадаюць шчасця, здароўя і поспеху ў асабістым жыцці, як Вінні-Пух, так? Цытуюць яго. І нават забылі, каго цытуюць, проста вось гэтая фраза недзе там адбылася. На вяселлях, калі там шчасця, здароўя і пабольш вам дзетак, ну, добра, канешне, але ну, можна ж не аднымі і тымі ж словамі заўсёды. Вы сразу такія балючыя кропкі называюцца. А гэта ж не таму, што мы дрэнныя. Проста людзі нам ніхто ніколі не казаў, як гэта можна рабіць па-іншаму. Мы ўключаем фільмы заходнія, і там нейкае вяселле, і там сяброўка выходзіць і прамаўляе, ці там бацька дачцэ сваёй нешта прамаўляе, прыгожае, слёзы цякуць, але ў галаву чамусьці не прыходзіць, што я гэтак жа магу, што мне такія ж не абавязкова павінна быць нейкая там цяжкая драматургія ў жыцці, абавязкова драма, каб нешта добрае сказаць там пра сваю дачку на вяселле. І для мяне заўсёды дзіўна, ну, таксама ёсць сябры, сям'я, я разумею, што прыходзіш і думаю, ну, ёсць жа, ну, яна ж была маленькая, яна ж расла, вы ж з ёй гулялі, вы за ручку яе трымалі. Вось з гэтага ўсё пачынаецца. Но гэта не праблема людзей, гэта праблема таго, што мы не ведаем як. Нам недзе павінны былі паказаць узор. Гэтага ўзору нідзе няма. Звычайна гэты ўзор дзе атрымліваецца? У школе. Ну, дзе мы сацыялізуемся.
А ў школе дзе мы размаўляем, там шмат вы размаўлялі ў школе? Так, я вось такой агульны блок яшчэ трошки аднесла. Давайте верну вас да прамовы арцыбіскупа Тадеуша Кондрусевича. Хочу проверить вас. Вот что вы запомнили? Скажите, вот вы кажете, так было ярко, так вось метафорично. Что засталося ў памяти? Ну, вы ведаеце, што мне ляжыць телефон, зараз яго нельга ўключаць. Так, я разумею, нельга яго ўключаць. Я так скажу. Ну, я ўсё роўна гэта ўжо не будзе аб'ектыўна, таму што я зараз глядзеў телефон. Для мяне галоўнае, акрамя ўсяго іншага, ёсць такі ў мяне накірунак, гэта не адыходжу ад пытання, шчыра, зараз растлумачу. Ёсць такі накірунак, мы праводзім у Беларусі канферэнцыю TED. Да, калі людзі выходзяць на сцэну і там 12-18 хвілін распавядаюць пра нейкія свае ідэі. І галоўнае, пра што мы заўсёды дамаўляемся, мы запрашаем чалавека, калі ён можа выказаць сваю думку адным сказе. І для мяне гэта галоўнае заўсёды. Мне даводзіцца шмат слухаць, шмат чытаць, ну і просто таму, што я журналіст, акрамя ўсяго іншага, і праходзіць шмат інфармацыі. Таму я не магу, шчыра зараз не смагу працытаваць тыя моманты асаблівыя, якія мне запомніліся, але вось я недарэмна з гэтага пачаў. Мне запомнілася ідэя, яна моя. Я не ведаю, якую Тадеуш Кондрусевич закладваў. Можа, пэўна, і гэта пра яднанне людзей, можа быць і гэта. І пра тое, што гэта падзея, якая павінна людзей яднаць. Гэта моя ідэя, я так яе ўспрыняў. Да? Я яе ўспрыняў, і так заўсёды адбываецца. Таму што чалавек можа закладваць іншую ці шмат іх, але я штосьці сваё павінен адтуль узяць. І я ўзяў. І таму я разумею, калі ў мяне пасля прамовы засталося нешта, значыць, у прамовы быў сэнс. Значыць, яна са мной таксама застанецца. І нават тут такі момант, што калі мы не запамінаем слова, таму што не слова ж. Вось я пра што кажу, не слова. Заўсёды сэнс важна. Вось школа, школьныя там урокі, гэта пра слова часта. А тут пра сэнс. Вось калі я зразумеў сэнс, калі ён са мной, калі вось гэты вобраз. На жаль, я не змог быць у Вільні ў гэты час, але гэты вобраз, які там пасля ўжо на тэлеканалах, да, так, у сацыяльных сетках, вось калі гэты вобраз у гэтай, знаёмым для мяне вельмі паважаным месцы, калі ўсё гэта разам, і я разумею, што вось гэтая карцінка, гэты малюнак, все, ён нікуды ўжо не знікне. І шмат такіх момантаў, я не скажу, што такіх шмат момантаў. Ёсць сапраўды прамовы, якія на мяне паўздзейнічалі ў розныя часы розных людзей. Я разумею, што вось эмацыйна яны будуць са мной там шмат-шмат гадоў, але такіх вельмі мала. Вось я не магу нават сказаць, што іх там десятак. На жаль. Хаця хацелася б. Так, я, Дмітрий, прапаную перад тым, як мы пагаворым пра агульную культуру прамоўніцкую, каб наш гукарэжысёр пераключыў нас на паузу музычную, калі гэта можна зрабіць, так? Вось, а хочу пацвердзіць ваши словы, сапраўды, вось вы кажаце, што ідэя запомнілася, вось нават не з прамовы мітрапаліта, то, што мяне асабіста таксама кранала, вось гэта той момант, калі ўжо неслі парэшткі паўстанцаў, і вось, ведаеце, там крычаць, вось гэта «Жыве Беларусь», да, там шмат усё. І вось той момант, калі літоўцы адказвалі на сваёй мове за нашу і вашу свабоду, вось гэта вот тое, што вы кажаце пра яднанне, так? Яднанне, ніколі па жыцці не думала, што інтэрнацыяналізм гэта тое, што мяне можа кранаць, но гэта сапраўды. Потому што гэта іншы інтэрнацыяналізм. Так, вось да слёз. Праўда, і вось гэта цудоўна, як прамоўца мог гэта абгарнуць у словы. Вось. Так што давайте пока сидим на паузу.
Слово святых в твоих руках. Лилась кровь твоя, пролил ты кровь, святую кровь, пролил ты кровь, святую кровь, пролил ты кровь, святую кровь, пролил ты кровь, святую кровь. У покутах Иисус звался, не шкодуючи себе, пролил ты кровь за нас. Поближе кровь святая смыла наши грехи, пролил ты кровь за нас. Поближе кровь святая смыла наши грехи, пролил ты кровь, пролил ты кровь, пролил ты кровь за нас. Гості у студії. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Ну, хто до нас долучыўся толькі зараз, не прайшоў міма, сёння у нас Дмітрий Смірноў, DJ BA радыё, і таксама аўтар курса пра прамоўніцкага майстэрства. І вось мы ўжо абмяркоўвалі першую частку нашай праграмы пра мову мітрапаліта Тадеуша Канурсевіча. І каб завязаць гэтай тэмай, ну не магу не запытацца, ці былі адмоўныя якія-небудзь там вось моманты, которые вось вы так заўважылі. І ну я думаю, што такую адваротную сувязь таксама было бы цікава пачуць. Мне такой знаёмы напісаў у Facebook якраз: Діма, ну вось ты там пахваліў, але нешта ж было. Ну, так, скажыце, таму што не верыш тады, да? Праплацілі. Зараз я скажу, праплацілі. Не плацілі, але няма. Ну, сапраўды няма. Разумееце, тут такі момант. Могуць быць хібы, зразумела, у правамове. Мне можа там падацца, што я б неяк па-іншаму сфармуляваў сказ. Але гэта ўсё дробязі. Таму што, зноў жа, можна... Я крышку па-іншаму да гэтага стаўлюся. Усё ж такі... І там са мной, ведаеце, там ёсць людзі, якія, пэўна, ці не пэўна зусім, са мной не пагаджаюцца ў гэтым сэнсе пра тое, што там яшчэ вельмі важна слова падабраць. Я таксама разумею, што слова трэба правільна падабраць. І якраз тут ўсё добра са словамі, але ўсё роўна вось гэтую думку паўтару, не гэта галоўнае. Галоўнае, каб усе словы, якія ёсць у маёй прамове, працавалі на галоўную думку. І калі так гэта адбываецца, то крышачку лепшы вобраз, крышачку горшы вобраз, яно ўсё працуе ўсё роўна. І тут такога, каб дакладна сказаць, што вось гэты сказ трэба перапісаць, не. Усё роўна мы разумеем, што ёсць падзеі і ёсць пэўныя, скажам так, агульныя фразы, якія павінны прагучаць, і якіх, ну, нельга пазбавіцца. І добра, што яны гучаць. Ну, такія, ведаеце, ёсць розныя жанры ў прамоўніцкім майстэрстве, па-рознаму іх неяк падзяляюць адно ад аднаго, але ну, часта кажуць, што ёсць такі жанр, як рытуальнае. Ну, ў тым сэнсе, што ну, у прамоўніцкім гэта своеасабліва, так, свая сфера, вось там гэта, калі ёсць нейкая падзея, дзе прамаўляецца аднолькавая прыкладна фраза.
Ну вось нават калі мы там кагосьці віншуем, калі мы открываем нейкае мерапрыемства, гэта все роўна такія фразы блізкія да аднолькавых. І таму нічога ў гэтым страшнага няма, гэта все роўна там нейкі парадак, які трэба, каб быў, але далей павінна пачынацца нешта іншае. У нас якраз праблема, што часта вось гэтыя аднолькавыя фразы за агульнымі словамі яны пераважаюць. Я тут некалькі месяцаў таму запрасілі на юбілей музычнай школы. Не так шмат у нас музычных школ, але не, у нас яшчэ ў рэгіёнах ёсць, таму не хачу крыўдзіць школа добрая, але вось выходзіць першы чалавек на сцэну, выходзіць другі чалавек на сцэну, 20 чалавек на сцэну, і ўсе кажуць пра вось, по-руску таму так и выкажу. Спасибо вам большое за тот вклад, который вы вносите в развитие подрастающего музыкального поколения. И все однольковые, вот это, коли снова же было, там выходит 10-й спикер про подрастающее поколение, слухайте, вось я стою на сцене, я маю на увазе спикер, вось стоишь ты на сцене. Есть у зале люди, настаўнікі, калегі, дзеці, бацькі іх. Вось ёсць музыкі, якія скончылі гэтую музычную школу і сталі знакамітымі музыкамі. Чаму не пра іх? Хто такое гэта падрастаючае пакаленне? Дзе гэтыя людзі падрастаючыя? А можна ж проста выйшаў адзін толькі чалавек, адзін, які выйшаў і сказаў, нават не важна што, вось проста першая фраза. Я добра памятаю той дзень, калі мяне прызначылі дырэктарам. Ён не зараз дырэктара раней быў, і все. І далей не важна, што ён кажа, таму што ён распавядае гісторыю жывую, сапраўдную, і гэта ўжо будзе цікава. Зараз гэта называецца модным словом сторытэлінг, і многія гэта ўспрымаюць як такі інструмент, і мне нават там пішу недзе тэкст, і недзе там у каментарах ці ў прыватных паведамленнях прыйдзе: Дзіма, колькі можна пра гэты сторытэлінг, гэта ўжо такі прыём, ён такі ўжо банальны. А я заўсёды кажу: слухайце, вы чыталі літаратуру калі-небудзь? Вы чыталі, дарэчы, рэлігійная літаратура, гэта ж таксама, не хочаш так казаць, але сторытэлінг гэта гісторыя. Асабістая гісторыя. Калі мы робім, а ўжо выснова з гэтай гісторыі робім мы. І няма таго, каб рабі так. У нас ёсць, у Бібліі ёсць асобныя пункты, вось калі так вось, што вось трэба зрабіць так, а так рабіць нельга, а ўсё іншае гэта гісторыя. І таму, калі чалавек распавядае гісторыю, гэта гучыць натуральна. Святары, якія распавядаюць гісторыю, і зусім па-іншаму ты ставішся да гэтай прамовы. Вось гэтага пакуль у нас вельмі мала. Я маю на ўвазе увогуле так у нашым прамоўніцкім асяродку. Вось і пра святароў, которые рассказывают гісторыі, другая частка нашага балету. Таму што вось калі я запытала ў Дмітрія, ці гатовы ён зрабіць такую кнігу, куды бы сабраў такія найлепшыя ўзоры прамоўніцкага майстэрства Беларусі, ён сказаў: так што яна будзе з адной прамовы мітрапаліта ўвогуле складацца. Я так зразумела, што не так шмат узораў, так, і Дмітрий сказаў, што ён не зусім па святарскай справе, сэнсе не вывучае менавіта святароў, але вось публічную менавіта прастору, так, нікога няма. Зусім мала, скажем так, зусім мала. Вось так нельга, а то, ведаеце, зараз нам патэлефануюць, напішуць, скажуць: вось ёсць, і я ж магу просто не заўважыць, таму што сапраўды шмат хочацца прааналізаваць і за мяжой, і прамовы розныя бываюць. Там недзе Цукерберг выступіў, як там Ілон Маск паказаў свой аўтамабіль. Гэта ж таксама ўсё прамоўніцкае майстэрства ў розных накірунках, але там не менш. Там недзе Дональд Трамп, усе яго канкурэнты. Гэта ж таксама цікава, паназіраць, як гэта адбываецца. Прамова Зяленскага, там таксама на высокім узроўні яны напісаны, і там хто толькі іх не аналізуе, і тут я таксама ў баку не мог стаяць, таму што гэта сапраўды добры жанр і добра напісана і створана. Але сапраўды мала. І сапраўды трапляецца такога, каб вось я гляджу і разумею, што так, тут ёсць думка, ёсць ідэя, і зразумела, да чаго гэта ідзе. І тут нельга сказаць, што там мы аналізуем, напрыклад, толькі дзяржаўных дзеячаў, толькі чыноўнікаў, толькі тых, хто з'яўляецца на тэлебачанні. Форумы, бізнес-форумы, канферэнцыі, таксама яшчэ вельмі мала людзей, якія сядзіш у зале і разумееш: вау, вось гэта дакладная думка, як добра яна выказана. Але зноў жа, вось тое, што я ў першай частцы нашай размовы казаў, гэта не праблема спікераў. Гэта праблема таго, што яны не ведаюць, як гэта трэба рабіць. Калісьці мой
дзядуля, я не ведаю, калі гэта, пэўна, былі 80-х, ну, 80-х, канец 80-х, там пачатак 90-х, ён, не, 80-х, я зразумела, ён прыехаў з Злучаных Штатаў, ён ездзіў, дыпламатаў быў, ездзіў туды працаваць, а можа, крышчу, нават і раней, гэта ён просто пазней распавядаў. І кажа, што ён здзівіўся, калі прыйшоў у школу, а дзеці сядзяць колам і нешта абмяркоўваюць у класе. Вось ён першы раз гэта ўбачыў. Ну, зразумела, як у нас сядзяць дзеці, і нічога ж не змяняецца. І вось яны сядзяць колам і нешта абмяркоўваюць. І для яго такая думка была, а як гэта? Ну, вось для чаго яны гэта робяць? А пасля ён мне распавядаў, ну, унук журналісты, таму ён дзяліўся гэтым. Глядзеў тады яшчэ далёка тэлебачанне амерыканскае, кажа, слухайце, ну, вось падыходзіць корэспандэнт з мікрафонам да любога чалавека на вуліцы, і ў таго ёсць меркаванне. Яно можа быць такое не самае вартае. Можа быць, там чалавек не вельмі разбіраецца, але ў яго ёсць думка на гэтую тэму. Ён не пераходзіць вуліцу і не бяжыць у адваротным накірунку. У яго ёсць думка на гэтую тэму. Таму што ён з дзяцінства прызвычаўся да таго, каб гэтую думку выказваць. У мяне было, вось тут я магу пералічыць. У мяне было, ну, там, беларуская літаратура, настаўніца, дзе на кожным урокам мы добра ставіліся адзін да аднаго, і таму яна мяне выклікала на кожным уроку, кожны урок я нешта выказваюць, гэта была моя публічная прамова, і можа оттуда ўсё і пачалося. І яшчэ была гісторыя Беларусі, дзе таксама мы выказваліся, і была магчымасць пра гэта пагутарыць. Але я разумею, зараз мне з дзеткамі даводзіцца працаваць, я разумею, што мне пашанцавала, што далёка не ва ўсіх ёсць такая магчымасць. Прыходзяць да мяне 9-класнікі, 10-класнікі, я пытаю, калі апошні раз вы выступалі перад класам, не памятаю. Я такая, а чым вы займаецеся? Вы ж у школу ходзіце? Так. Ну, там тэсты нейкія пішам, у нас там тэсты нейкія пішам, а што яшчэ? Ну, тэсты нейкія пішам. Ну, а пасля я прашу, каб гэты чалавек, там, ён у школе не выступаў, апошнія класы ён рыхтаваўся да паступлення, пасля у ВНУ рэфераты чытаў па паперцы, а пасля раптам яму трэба недзе прамову добрую зрабіць, адкуль яна возьмецца. На жаль, вось гэтага накірунку у нас не хапае вельмі. Так, я з дыягностыкай ўсё зразумела. Давайце будзем нейкім чынам вучыцца. Вось проста зараз, так, у нашай студыі. Як вучыцца? Вучыцца можна. І не абавязкова хадзіць на курсы. Перадусім слухаць выдатныя прамовы, як вось арцыбіскупа, напрыклад. Слухаць прамовы зразумела і слухаць добра. Гэта абавязкова трэба рабіць, і менавіта вусная прамова. Чытаць шмат. Гэта такая банальная агульная парада, рэкамендацыя, яна павінна быць, але вось зараз страшную рэч скажу, канешне, мала гэтага. Мала, таму што калі я чытаю, я ж не прамаўляю гэтыя фразы, яны ў мяне ёсць недзе там, але калі я гэтае слова не прамовіў ніколі ў жыцці, яны не стануць маімі. Яны заўсёды гэта пасіўны і актыўны слоўнікавы запас. У пасіўным шмат слоў, мы шмат слоў ведаем. У нас шмат сінонімаў, словазлучэнняў, прыгожых фраз, всё гэта там недзе ёсць. Але пэўным людзям хапае там, як, 13-14 слоў, каб выказаць, а нейкім там значна менш людзям, каб выказаць сваю думку, дастаткова. Таму нам трэба вось гэты пасіўны слоўнікавы запас зрабіць актыўным. А для гэтага проста трэба размаўляць. Банальна, але трэба размаўляць шмат. І ёсць, ведаеце, як адбываецца там. І, канешне, я заўсёды там кажу, што там курсы гэта добра, але не ў гэтым сэнс. Працаваць усе гэтыя заняткі пачынаюць, калі чалавек разумее, што мне цікава размаўляць. І калі самае цікавае ад таго, што там я з людзьмі працую, самае для мяне галоўнае. Калі прыходзіць там, напрыклад, нядаўна жанчына і кажа: «Дмітрый, вы ведаеце, вось вы сказалі, што трэба размаўляць, трэба шукаць, з кім размаўляць». Я знайшла. Каго яна знайшла? Мужа яна знайшла. Ну, свайго, не чужога, не новага, а знайшла свайго мужа ў якасці суразмоўцы. Яна так прыходзіць і кажа: «Слухайце, а разумны?» Да гэтага не ведала. Разумны ён у мяне мужчына, ну таму ж не размаўлялі. А пра што? Ну, дзеткі растуць, там ежа ёсць, дзякуй вялікі, прывітанне, як было, нармальна. Всё, і разышліся. А тут ты разумееш, што без гэтага немагчыма. Калі з'яўляецца проста матывацыя, чалавек разумее, я хачу добра размаўляць. Тады ён пачынае шукаць гэтае поле, з кім размаўляць. І тут таксама вось ёсць адзін, гэта сям'я, дзе можна і дзеці часам размаўляць любяць. Але не калі, ведаеце, як бацькі... Урокі зрабіў, а ці калі ведаюць, што трэба, тады па-іншаму, тады пачынаецца такі допыт. Ну як сёння было? А што было самым цікавым? Распавядзі, калі ласка. Не, ты не хочаш са мной размаўляць? Ты не любіш маці, ты не любіш тату? Не, калі ласка, ты скажы, што ў тебе там было.
так же не працуе. Далёка не ўсе бацькі разумеюць, што каб дзіцё нешта адказала, трэба спачатку: ой, слухай, як сёння такі цікавы дзень быў, і нешта распавесці, а пасля пашукаць. Ну колькі? Вельмі мала людзей разумеюць. Мне часта бацькі прыводзяць і кажуць: Дмітрый, ну вось ён зусім не размаўляе. Добра. Хлопец пачынае прыходзіць на заняткі. І я разумею, што сапраўды, да яго трэба знайсці падыход. Тэма павінна быць агульная. Не хоча размаўляць пра школу. Гэта не самае цікавае яго жыцці. Яму так падаецца. На жаль, так яно часта і бывае. Не самае цікавае. Што цікавае? Зараз ён вось на гэтым этапе ён цікавіцца камп'ютарнымі гульнямі. Добра, дрэнна, цікавіцца. Я ўжо нічога не магу за гэтым зрабіць. І замест таго, каб вось у гэтую сферу разам са сваім дзіцёнкам трапіць і паспрабаваць, хачу выцягнуць, тады ўсё роўна трэба туды трапіць. Зразумееш, што там дрэннага. Як можна па адной там: ой, я ўбачыла на камп'ютары, на маніторы, якая там дрэнная гульня. І што? А ў чым дрэнная? Жорсткая. Тады трэба паглядзець гэтую гульню і зразумець, растлумачыць, чаму яна жорсткая. І вось там маці правяла хлопцаў, 2 браты, блізняткі, і яны штось распавядалі, там недзе я пачуў пра гульні, ведаю, што все іншае мне зразумела, просто бачу, што не зразумела. І вось нешта яны пра гульні там на перапынку сталі размаўляць. Я 3 ночы, жонка была здзіўлена, канешне, мая, 3 ночы я глядзеў, што гэта за гульня. Не гуляў, але там паказваюць, як яе можна прайсці. 3 ночы. Але калі яны ўбачылі, што дарослы чалавек нешта выказвае на тэму, якая ім падаецца, што вось гэтыя на нас не глядзяць і ніколі нас слухаць не будуць, яны зразумелі, што вось з гэтым чалавекам можна паразмаўляць. І ўсё. І ў нас ужо быў зусім іншы кантакт. І я пасля кажу: маці, яны размаўляюць. Просто трэба знайсці, пра што з імі пазамаўляць. Не хочацца, я ж не кажу, што трэба абавязкова пра камп'ютарныя гульні, хаця гэта таксама тэма. І можна адну гэта не, а давай знайдуць іншую. І прапаную: вось яна цудоўная гульня, у якой значна цікавей. Зараз ёсць гульні, у якіх можна знайсці нешта, не тое, што добрага там сапраўды мала. Карыснае. Можна знайсці спосаб бавіць час без нейкіх такіх зусім уже дрэнных рэчаў. Але бавіць час, па-рознаму бавім час. Футбол, канешне, лепш. Так? Канешне, лепш схадзіць у тэатр, музей, канешне, гэта было б лепш там на веласіпедзе. Але мы ў іншым часе жывем, і таму, калі ўжо ён там, то можна яго пераарыентаваць. Але немагчыма проста словамі рабі так, але не рабі так. Вось. І калі дзеці пачынаюць бачыць, што ёсць гэтае поле для размовы, яны пачынаюць размаўляць. Калі я расказваю з кінотэатра, мы ідём, і я пытаю, мне вось гэта больш за ўсё спадабалася. Гэта дзяўчынка, яна такая смешная, асабліва гэты момант. І пасля таксама будзе рэакцыя. Але толькі не допыт. Вось допыты гэта... Не. А зараз давай мы з тобой пагутарым. Які герой табе спадабаўся найбольш? Такія, ведаеце, бацькі, якія думаюць, што трэба з дзеткамі размаўляць. Але размова гэта... мы так з сябрамі не размаўляем ніколі, але з дзеткамі яны нам быццам павінны нейкую справаздачу пра як прайшоў твой сённяшні дзень. Я ніколі да жонкі не буду... Жонка, раскажы, калі ласка, як прайшоў твой сённяшні дзень? Што табе больш сёння спадабалася на працы? Ніколі я так не пытаў. Не, гэта само сабе адбываецца па сабе, але я пачынаю першы. Я пра сябе распавядаю, што ў мяне было, ці задаю пытанне, але так, калі мне гэта сапраўды шчыра цікава. Толькі так. І тады пачынаецца, ўсё пачынаецца там сям'я, і школа, якая паступова змяняецца, але мы хацім, канешне, значна хутчэй, каб гэта адбывалася. Так, добра, размаўляць. Што наконт часу? Як пасябраваць з часам? Таму што вельмі многія прамоўцы, ёсць такая праблема, пэўны час гавораць, а потым яшчэ даганяюць. О, гэта вы пра мяне. Это як прыватна. Гэта вы дакладна пра мяне. Як пасябраваць з часам? Ёсць пэўныя такія тэхналогіі, ці што? З часам, зноў жа, тут трэба практыкаванне выконваць, рэпетыцыя патрэбна. Вось па-іншаму не. Гэта калі я для сябе... Я разумею, што мне гэта трэба. Першае, гэта матывацыя. Я разумею, што мне гэта трэба, калі пра час, то гэта сапраўды недзе выступаць трэба перад іншымі людзьмі. І по-рознаму. Можна на працы выступаць, можна перад кіраўніцтвам выступаць, можна перад падначаленымі выступаць, можна на канферэнцыях. Зараз там IT-мітапы, як гэта, мітынгі ў іх называюць, там шмат усяго цікавага ёсць. Дык вось, калі я разумею, што мне гэта трэба, і я разумею, што заўсёды 5 хвілін гэта не маё, мне трэба 7,5 гадзін, тады я ставлю будильнік, гляджу на яго, і вось роўна 5 хвілін. І гэта развіваецца хутка. Ось у мяне на занятках людзі мяне не любяць вельмі на пачатку, таму што 1,5 хвіліны.
А што можна за гэты час сказаць? Нічого, як я магу распавесці пра гэтую вялікую тэму, у мяне толькі там хвіліна 30. Што пра гэты час, за гэты час? Але пасля разумееш, што калі ёсць думка, то яна ў адным сказе, а пасля ўсё роўна колькі. На мінуту можна на 2, 3, 4, 5, 10, 20 гадзін, 6 гадзін. Але ўсё роўна ўсё пачынаецца адсюль. У нас галоўная праблема і часу таксама, што чалавек не ведае, што ён хоча сказаць. Калі пытаю у тых людзей, якія прыходзяць рыхтаваць прамовы нейкія, выступленні на канферэнцыях, выступы, я пытаю, здагадаецеся ці не? Я пытаю, якая задача, дзеля чаго вы хацеце выступіць? Што адказваюць усе? Дзеля чаго? Выступіць, так. Каб выступіць, канешне, толькі гэта. Выступіць, таму што трэба, таму што я хачу, таму што мне трэба рэкламаваць свой бізнес, таму што я хачу падзяліцца вопытам, гэта ўжо больш-менш нейкая мэта, але падзяліцца вопытам таксама мала. Трэба, каб была дакладная вось тое, што мы чаму мне спадабалася прамова Тадэвыч Кандрусевіч, таму што думка, вось там зразумелая думка, і вакол яе будуецца тэкст. І гэты тэкст можа быць у адным сказе, а можа быць у 20, а можа зноў жа гэта прамова магла быць на гадзіну. І ўсё роўна было б цікава, я б ўсё роўна пайшоў бы з гэтай прамовы, з гэтай думкай. Там былі б іншыя прыклады, больш вобразаў, але все грунтуецца вакол думкі. А часта, я нешта распавяду. Я хочу распавесці пра наша прадпрыемства. Я хочу распавесці пра наш сацыяльны праект. Таксама, шмат зараз у нас сацыяльных праектаў, добрых людзі робяць. Але, зноў жа, калі яны пачынаюць пра іх распавядаць, мы тут прыдумалі цікавы праект сацыяльны. Ён накіраваны, ён вельмі разнастайны, мы такія малайцы. Патрэбны мне проста сацыяльны праект. Патрэбны грамадству проста сацыяльны праект. Не патрэбны. Ён патрэбны дакладны, арыентаваны на пэўную праблему, на пэўную аўдыторыю, на пэўных людзей. І калі з гэтага пачынаецца тэкст, калі з гэтага пачынаецца прамова, яна зусім па-іншаму грае, зусім па-іншаму прыцягвае увагу аўдыторыі. Але не. І зноў жа там ёсць простыя рэчы, ёсць з чаго трэба пачаць прамову. З чаго пачаць, так, каб яна зачапіла маю аўдыторыю, так, каб яе захацелі слухаць. Але калі я слухаю прамову, там нейкія прэзентацыі наша, калі там адхілімся крышачку, бізнес-прэзентацыя. Наша прадпрыемства заснавана ў 1996 годзе. Праведзеная ў 2006 годзе мадэрнізацыя дазволіла пашырыць, дыверсіфіцыраваць, нешта яшчэ зрабіць. І там на 10 ці там справаздача. За квартал выдадзена столькі-то, пабудавана столькі-то. У гэтым няма ні мяне, як прамоўцы, ні той установы, якую я прадстаўляю. І гэта тычыцца розных накірункаў. Самых розных накірункаў, калі не зразумела, дзеля чаго. Вось у чым праблема. Часцей за ўсё ўзнікае. Я просто гляжу, што часу 3 хвілінкі літаральна засталося. Думаю, што б яшчэ з таго, што назіраю, запытаць. Ведаеце, зусім нядаўна такі тэрмін сустрэла, але з'яву даўно назірала, якое называецца эгоістычнае слуханне. Ці ведаеце, ці сутыкаліся з гэтымі, што гэта такое? Калі я правільна разумею тэрмін, чалавек не слухае іншага чалавека, а вось рыхтуе адказ. А вось у мяне гэта ёсць, ведаеце, тут розныя ёсць накірункі гэтай праблемы. Эгоістычнае слуханне ёсць, калі я сапраўды, мне не цікава, што кажа іншы суразмоўца. Просто я хачу падзяліцца сабой. Гэта адзін накірунак. Ёсць другі накірунак, калі чалавек не таму, што ён эгоіст, а таму, што ён баіцца, што не знойдзе наступную думку. У нас ёсць такая праблема, гэта мы вельмі баімся паўзы. І ў сваёй прамове, чаму гэтыя ўсе гукі гэта таму, што мы баімся паўзы. І таму мы не карыстаемся гэтым як інструментам моцным, а гэта інструмент, дарэчы, у прамове ён таксама быў, калі я спыняюся на хвілінку, каб людзі падумалі пра тое, што я сказаў. Гэта інструмент, і ён павінен выкарыстоўвацца, а мы яго баімся, таму што я вельмі добра ведаю чаму. Калі чалавек спыняецца на хвілінку, шукае наступную думку, напрыклад, ён бачыць, як з таго вугла левага выходзіць Наталья Сергеевна, настаўніца, і кажа: так, Димачка, ты зноў не давучыў вершык. Таму што паўза, гэта значыць не давучыў нешта. Параграф, вершык і все адтуль. Мы все са школы, так ці інакш. Нас так выхавалі. І вось гэтая баязнь, я баюся паўзы, і таму баюся, што вось вы прамовілі нейкую фразу, а я не буду ведаць, што сказаць у адказ. І таму вы там одно слово сказалі, я ведаю, што пра гэта сказаць. І сяджу, рыхтую фразу ў галаве. А трэба слухаць да канца, вось у чым праблема. Гэта таксама ёсць, і тут актыўнае слуханне, тое, пра што зараз шмат кажуць, і шмат кніг пра гэта напісана. Гэта
вучыць сябе слухаць фразу ад пачатку до конца. А з гэтага пачынаецца, дарэчы, прамоўніцкае майстэрства. І адносіны з дзецьмі пачынаюцца адсюль. І з іншымі людзьмі пачынаюцца адсюль. Калі хочаш, шчыра хочаш пачуць, што кажа прамоўца, што кажа твой суразмоўца. Таму што, гэта рэдка бывае. І гэта, сапраўды, праблема вельмі шырокая. Калі мы, здаецца, там, вось, слухаем адзін аднаго, глядзім у вочы, але словы не чуюцца, і думкі асабліва не чуюцца. І там чалавек прамовіў фразу, і все, пра гэта я скажу, а там яшчэ пайшло, і я на гэта не рэагую, таму што ў мяне ў галаве мой працэс. І тады вось гэтая крыўда ўзнікаць. Як? Я ж увогуле пра гэта казаў. А мне хацелася пра гэта адказаць. І все, на гэтым все ламаецца. Дмітрий, і зноў вас так паставлю такой эксперыментальны стан. Так. Вы як майстар скончыце прыгожа гэта. У вас же шмат ёсць такіх прыёмчыкаў, так? Прыёмчыкаў. Нашы слухачы штосьці такое Ведаеце, я так скажу. падсумавалі для сябе. Калі шчыра, то я павінен зараз сказаць маю любімую думку, што імправізацыя не бывае добрай. Я заўсёды пра гэта кажу, і можа гэта і галоўнае будзе. Для мяне самае галоўнае ў выступе гэта падрыхтоўка. Все іншае там, я навучу вас імправізаваць у любой сітуацыі. Я не магу навучыць. Я шчыра заўсёды кажу, імправізацыі я не магу навучыць. Калі мы з вами пойдзем заўтра на канферэнцыю па біятэхналогіях, як бы я вас не вучыў, і вы мяне не вучылі, мы адзін аднаго, мы не выступім там добра. Таму што мы не біятэхнолагі, а там разумныя людзі сядзяць, яны зразумеюць, што з намі нешта не так. Нават калі мы прыгожы тэкст напішам. Таму заўсёды падрыхтоўка. Падрыхтоўка. Я нават да размоў рыхтуюся з чалавекам, сябрамі. Вось не трэба так сябрам казаць, каб яны пра гэта ведалі. Але ўсё роўна я іду і думаю, пра што я магу распавесці, каб ім было цікава. Я хачу, каб ім было добра. Гэта нейкі эгастычны там інтарэс, а просто я хачу, каб ім было вось гэты час, што мы разам, каб ім было добра. Калі я іду на вяселле, на мерапрыемства, на дзень нараджэння да бабулі, я ўсё роўна рыхтуюся. Нельга, я не ведаю, я буду баяцца, калі мне так, ты ж, Дзімка, журналіст, таму пачынай. А ў мяне не падрыхтавана слова, я нічога не скажу. Вось шчыра гэта разумею. Нават калі я там складаная размова, сын ужо дарослы, падлеткак, і ўжо трэба нейкая тэма абмяркоўваць, я таксама рыхтуюся. Таму што я ведаю, што калі эмоцыя пераможа, все, нічога не атрымаецца пасля. І ўсё тое светлае і добрае, вечнае, што я хацеў яму сказаць, ужо нічога з гэтага не будзе. Таму ўсё ж такі, калі я хачу, каб такое моднае слово камунікацыя, каб любыя зносіны былі, зноў жа мне нейкі такі, ведаеце, бізнес-тэрміны, паспяховымі, камунікацыя была паспяховай, каб зносіны прыносілі карысць абодвум бакам, каб яны былі прыемныя, каб яны былі цікавы, гэта ўсё ж такі падрыхтоўка перша, а другое гэта шчырасць. Вось калі слёзы з'яўляюцца на вачах, пасля нічога не трэба выдумляць. Мы гэта ўбачылі з вами якраз зараз на мерапрыемстве. Дзякуй, Дміцер. Все, будзем... Все, не буду говорить. Дзякуй вялікі. Всяго добрага. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.